Геапалітычнае процістаянне набірае хаду, узрушаны ўвесь свет, пакуль толькі магчымымі цэнамі на бензін, на газ. А ў Беларусі людзі падрыхтаваныя да таго, што нешта там рыхтуюцца цэны на бензін пайсці ўгару, што ў нейкі момант курс рубля да даляра пачне скакаць, лятаюць раі дронаў, у дамы не патрапляюць. Мабілізоўваюць мужчын на вайсковыя зборы, ну на вайну не гоняць, все нормально. Стабільнасць, але такая стабільнасць, што ў пэўны момант нешта можа здарыцца. У эфіры карані праблема, ўсіх вітаю. Вітаю ў студыі гісторыка-аналітыка Яўгена Красуліна. Дзень добры. На сувязі з намі грамадска-палітычны блогер, экс-палітвязень Дмітрый Казлоў, вядомы па псеўданіме Шэры Кот. Здравствуйте. Калі Лукашенко лятаў у паўночную Карэю, то наведваў мясцовы маўзалей. Вы бачылі, так? Кімсуанскі палац сонца, там, дзе два сонцы пахаваныя, Кім Ір Сен і Юрый Ірсенавіч Кім, ягоны сын. Ну і жывы Кім Чын Ын, так? Таксама дзесьці побач знаходзіўся. Лукашенко паводзіў сябе так, як на пахаванні Уладзіміра Макея. Каменны твар, які пераходзіць у трывогу перад нявызначаным будучым. Там у гэтым палацы ляжаў сакрэт. Кім Ір Сен прабыў ва ўладзе 45 гадоў, далей ягоны сын, далей ягоны ўнук, так хоча і Лукашенко. І я перакананы, што ён пытаўся ў Кім Чын Ына, вось гэты сямейны сакрэт, як мне так зрабіць, як перападпісаць угоду з сатаной, каб і Коля, а потым дзеці Колі, і так па накатанай. Спадар Яўген, ці атрымаецца? Я б казаў, што ягоная мара гэта як мага долей працягнуць сваё існаванне, чым думаць, як перадаць у спадчыну сваю ўладу, а самому спакойна ляжаць у маўзалеі. І зноўку неяк, я думаю, у ягонай галаве запаленай наўрад ці асацыююцца вось гэтыя паняцці маўзалей і Менск. Бо для яго маўзалей гэта Масква. Вось хутчэй, калі ў яго нейкія асацыяцыі там мары, пражэкты ўзнікалі, дык хутчэй ён бы там прыкідываў, як яму з ягонай раскладушкай да дзядулі Леніна прыбочыцца і там ляжаць. Вось гэта было б супер. Вось дзеля гэтага, я думаю, ён бы ўсё прадаў, не толькі нас і не толькі сваю душу, но і шмат чаго іншага. Спадар Дмітрый, ну мне хочацца спытацца ў вас. Лукашэнку хароняць з 2020 года, вось-вось памрэ, што-то здарыцца і гэтак далей. А вы супраць яго выступілі ў адкрытую задоўга да 2020 года, і калі вось эта справа ішла да пратэстаў, вас узялі аднаго з першых. Вы ў лукашэнкаўскіх катавальнях правялі 5 гадоў і 4 месяцы, калі я не блытаю. І я думаю, што там з вамі абыходзіліся горш, чым з забойцамі серыйнымі. У выніку што? Вось вас выпусцілі з вязніцы, дэпартавалі, выкінулі з краіны, анулявалі вам пашпарт, вы сядзіце тут, а ён знаходзіцца там. І знакаміты чалавек сустракаецца са знакамітасцямі: Трамп, Кім Чын Ын, Пуцін. Ну а рэальная сітуацыя: хто мы, а хто ён, дзе мы, дзе ён? Што вы адчуваеце? Мы граждане Беларуси, а он жалкий диктатор, которому скоро придет конец. Смотрите, я смотрел тоже это стыдобище, которое было, это я имею в виду поездку его в Северную Корею, как они обменивались подарками, и в числе прочего Ким Чен Ын подарил ему некую урну с его изображением. Так вот, когда он стоял в мавзолее, я думаю, что не размышлял ли он над тем, не окажется ли его прах в этой самой урне в ближайшее время, потому что он сейчас оказался в очень узком коридоре между Западом и Россией, и туда ему не хочется, и туда ему не хочется. Он хочет сохранить свою власть. Я вот с Евгением согласен по поводу того, что Лукашенко — это эгоист, и, конечно, да, он хотел бы передать власть кому-то, но только в том варианте, что, ну, если он уже все, ему конец, и лучше ему, чтобы правил, допустим, Коля какой-нибудь, чем была потеряна власть полностью его кланом. Но пока он жив, править будет только он и больше никто. Он не готов делить свою власть с кем-нибудь. Но Россия завязла в Украине. Она проигрывает. Хотя кто-то, может быть, скажет, что у нее там огромная армия, на Москву еще украинские танки не двинулись. Да не в этом дело. Они рассчитывали на Блицкриг, этого не произошло. Сейчас говорят, что накапливаются проблемы, и скоро это может вылиться в серьезный кризис для России. А Беларусь уже как бы от этого страдает, потому что Путин сбрасывает с баланса все лишние режимы. Он сдал Асада, он сдал Мадуру, он сдает сейчас Аятол, и
потом придет очередь и Лукашенко. Он это знает прекрасно, поэтому он и договаривается с Трампом. Поэтому все эти разговоры о том, что там с уважаемыми людьми встречается. Знаете, к мавзолею Ленина тоже очень много уважаемых людей приезжало. Ну, что толку? Лукашенко тоже где-нибудь закопают. Я думаю, у него не будет мавзолея, потому что вандализм будет происходить там очень часто. Сейчас он боится всего, он боится бунтов, он людей высылает, как вы сказали, аннулирует паспорта. Если бы все было действительно так, как вы говорите, он бы не аннулировал паспорта, он бы не высылал политзаключенных, он бы оставлял, показывал всему миру: вот смотрите, у нас оппозиция тут есть, у меня все хорошо, в стране все прекрасно. А он боится бунтов, отключения света, да, попытки включать и выключать свет раньше и позже. Аварии на троллейбусных линиях. Это говорит о том, что нет денег, инфраструктура изнашивается. Он построил АЭС, а он пытался электричество экономить. Биткоины то же самое. Он говорил: мы будем майнить биткоины. Ну, ваду зрабілі артезіанскую. Ваду артезіанскую ў Менску зрабілі. У еўразвязі не ва ўсіх гарадах такое бывае, это сур'ёзная рэч. І ўвогуле мог бы быць вельмі добры бізнес на вадзе. Спадар Евген, ну, Трамп можа стаць паратункам для Лукашэнкі. Я думаю, што ён разлічвае на такі варыянт. Чаму працягваюцца цынічныя рэпрэсіі? Все это працягваецца, трапляе ў медыі, не спыняецца. У чым прычына? Ну, власна кажучы, рэпрэсіі працягваюцца таму, што Лукашенко не адчувае сабе ўпэўненасць. Дмітрый вельмі слушна зноўку гэта ўсё распавёў, бо моцныя рэжымы так сабе не паводзяць, ім проста не трэба гэтага. Наадварот, яны будуць імкнуцца дэманстраваць сваю сілу, ўплыў, павагу з боку грамадства, а зусім не сваю пастаянную бесперапынную вайну з гэтым грамадствам. І калі казаць пра цынізм, тут я б хутчэй казаў, назваў цынічным гандаль з гэтым рэжымам, які цяпер адбываецца, які мае шмат адвакатаў, калі вось гэтых палітвязняў прадаюць проста вось за зняццё санкцыяў, за тыя ж калійныя ўгнаенні, усе мусяць разумець, што выплата выкупу толькі заахвочвае тэрарыстаў да далейшых захопаў гэтых самых закладнікаў. Вось тое, што мы і бачым. І калі кажаш, што вось у 16-м годзе ўжо зрабілі памылку, здымалі гэтыя санкцыі, чым зрабілі рэжым мацней. Так, ён адпусціў на той момант усіх палітвязняў. Толькі праз 4 гады гэтыя ўсе палітвязні апынуліся зноў за кратамі. І яшчэ з больш касмічнымі тэрмінамі. І зноўку мы бачым, што рэжым развіваецца. Тое, што Лукашенко наведаў Пхеньян і паабшаўся з Кімам, но вось за гэтай дамовай тут стаіць, я думаю, больш шырокі набор фактараў, які можа адыграць не самую лепшую ролю у тым ліку ў нашай будучыні. Бо гэта фактычна адбылося і адбываецца пад патранажам Масквы. Збліжэнне-то паміж рэжымам і Паўночнай Карэяй пачалося вось з 23-го года, калі Пуцін пайшоў да Кіма фактычна на паклон, што вылілася ў пастаўкі снарадаў артылерыйскіх расійскай арміі, а потым і прысутнасць паўночна-карэйскіх байцоў на ўкраінскім фронце. Вось гэта, власна кажучы, і адчыніла шлях для Лукашэнкі ў той бок. І цяпер гэта ўсё выглядае вось як афармленне той самай новай восі зла, пра якую так усе шмат кажуць, но тое, што так застаецца за кадрам. Што, паўночнакарэйцаў прышлю, ці што? У Беларусь, у лукашэнкаўскае войска? Цяпер ужо на шляху да гэтага не так шмат перашкодаў, як было раней. Вось кітайцы у нас, кітайскія дэсантнікі павойцілі па Беларусі не так У даўно. 24-м Поставілі на вушы, так, ўсю Еўропу і НАТО да таго часу. А тут могуць і паўночныя карэйцы дадацца. О, ціск на нервы еўрапейцаў, які моцны. І зноўку тут жа прыгадваем Трампа, ягонае стаўленне да еўрапейцаў і ягонае стаўленне да Кіма. Хто з Кіма зорку сусветную зрабіў у 18-м годзе? Дык Кім жа добры хлопец. І зноўку, калі ягоны прадстаўнік Кол казаў Лукашэнку, што ты, глядзі, застаўся апошнім за сталом кепскіх хлопцаў, чамусьці ён не прыгадаў, што Кім таксама за гэтым сталом. Такім чынам, вось мы можам нечакана абсалютна ўбачыць, што не толькі цень Владимира Владимировича лунае там за гэтымі ўсімі шурамі-мурамі, а і цень, уласна кажучы, Дональда Трампа. А калі яшчэ нагадзіць еўрапейцам, дык гэта ўвогуле цудоўна. Хай панервуюцца, што паўночныя карэйцы галодныя падпаўзаюць да іхніх межаў.
Спадар Еўген, сусветная змова ценявая. Памятаеце, шаноўныя гледачы, як меліся прывезці 150 тысяч пакістанцаў? Дарэчы, прыстойныя людзі, хто знаёмы з пакістанцамі, вельмі добрыя водгукі пра іх. Можа быць, хочуць замяніць на паўночнакарэйцаў. Як вы да гэтага ставіцеся? Напішыце, калі ласка, у каментарах. Пастаўце лайк. Хто не можа, не рызыкуе, паглядзіце відэа да канца, дапамажыце нам, а то як пачалі перамаўляцца амерыканцы з Лукашэнкам, нешта ў нас прагляды ў некалькі разоў упалі, ёсць розныя падазрэнні. Спадар Дмітрый, все-таки я хочу спытацца у вас пра рэпрэсіі. Палітвязень Даронін. У той жа дзень, калі выпусцілі, жонцы даюць 8,5 год зняволення. Палітвязень Вакульчык далі 7 год, там шыза мяняецца на ПКТ, накидывали тэрмін ужо 16, як за забойства. Ну і гэтак далей. Што са Сцяпанам Латыпавым адбываецца? Даходзяць звесткі, што чалавек спрабаваў неаднойчы здзейсніць суіцыд, што з ім абыходзяцца горшым там з Шыкацілам абыходзіліся. І што? Вот это все працягваецца, трапляе ў медыі. Гэта фюрер задавальняе сваё эго помстай. Ці в чым тут справа? Чаму это працягваецца і яно такое цынічнае? Да, это фюрер делает для того, чтобы запугать общество, понимаете? И та волна, которая была в 2020 году, тот огромный напор людей, ему было не так просто его сломать, и он предпринял для этого очень много мер. Это насилие необоснованное, это посадки за все, что угодно. Человек где-то что-то сказал. Это делается для того, чтобы запугать общество и в том числе создать некую такую самоцензуру и такую самобезопасность, чтобы люди даже не пытались что-то делать, потому что, как бы сказать, а вдруг посадят за это? То есть, понимаете, выработать такой страх патологический попытаться. Но мы видим, что все равно процессы происходят, все равно кто-то что-то делает, и некоторые люди даже ездят из Беларуси там, в Европу и туда-сюда, и как бы встречаешься, говоришь, там, все там нормально, как бы люди готовы, просто активно никто не высовывается, потому что дофига делов, что толку, ты высунешься, тебя посадят. А так, очень много людей, которые не разочаровались, они ждут возможности, когда что-то представится. Диктатор это прекрасно знает, и в том числе и поэтому он действует, потому что нельзя дать заднюю. Кроме него еще есть вот этот пул силовиков, и как только он сделает шаг назад, они могут это воспринять как предательство, что он пытается сдать их, переложить ответственность, потому что следующий шаг, если переговоры это будет идти, ему предложат, а надо наказать тех, кто, выпустить политзаключенных, остановить репрессии, а потом наказать тех, кто делал необоснованные репрессии, и тогда получается, как бы, да, себя он может отбелить, а силовики скажут, подожди, дружище, ты съезжаешь, ты хочешь на нас переложить всю ответственность, сказать, что это мы виноваты, а не ты. Понимаете, как он, уважаемый человек с Дональдом Трампом встречается, а они мерзавцы, которые просто не так поняли его приказ. Понимаете, как всегда вот эта игра «добрый царь и злые бояре». І мне напишуць у каментарах. Вы там гаварыце, што гаворыце, тое, што было, тое і будзе ў Беларусі. Але працэсы запушчаныя, геапалітычныя працэсы. І Беларусь апынецца ў віры гэтых працэсаў. Увага! Вялікае геапалітычнае процістаянне працягваецца. Некаторыя рэгіёны ў свеце зазнаюць зварушэнні. А з Беларусю ўсё па-ранейшаму. Лукашэнку нават удаецца па чарзе сустракацца то з Пуціным, то з амерыканцамі, то з Кім Чен Ынам. Ён намагаецца прадэманстраваць, што ўплывае і там, але гэта выключна ягоны такі псіхатып, мегаламанія, спрабаваць з такога дробнага, ізаляванага у міжнародным сэнсе палітыка надаць сабе важкасць у перамовах з ЗША. Між тым, перамовы Беларусь-ЗША таксама ідуць. На гэтым тыдні Трамп аддзячыў Лукашэнку за нядаўняе вызваленне 250 палітвязняў. Пры ўсім пры тым, што рэпрэсіі працягваюцца, а рэжым захоўвае стабільнасць. Сістэма, нягледзячы на ізаляцыю з боку еўрапейскіх краін, заходніх краін, працягвае функцыянаваць. І захоўваць унутраную стабільнасць, гэта выражаецца таксама ў рэпрэсіях. ЗША вядуць справы з Беларуссю не так, як з Мадурам і аятоламі. Мэта далікатна адцягваць Лукашэнку ад Масквы і паставіць яго ў пазіцыю геапалітычнага выбару. Расійская эканоміка, якой прарочаць надлом, гэтаму мае паспрыяць. Працэсы можа паскорыць вайна ў Іране. Калі Штаты не атрымаюць там належнага поспеху, то прыкладуць усе магчымыя намаганні, каб спыніць вайну ва ўкраіне. І тут для рэжыму ў Беларусі можа пачацца цікавае.
Той же ж Лукашенко цудоўна разумее, што калі Расія выходзіць з вайны з Украінай, яна ў прынцыпе шчыльна зоймецца ім. Потому што я нагадаю, што ў 2020 годзе ён напісаў, што больш не будзе высоўвацца на пасаду прэзідэнта. Асоба Лукашэнкі, слухайце, но я так разумею, мы назіраем з вами закат персанажа. Калі здарыцца закат дыктатара Беларусі, пакажа гісторыя. Але сцэнар, дзе тонка там і рвецца, і ўсё ў адзін момант можа напаткаць і Лукашэнку. Апроч гіпатэтычных намераў Крамля зрабіць яму кепска, ёсць і тэарэтычны варыянт міжнароднага трыбуналу ў Газе. Але для рэалізацыі падобнага краіны з захаду павінная быць сілай, здольнай рэальна ўплываць на Беларусь. На сённяшні дзень такой сілай з'яўляецца толькі Расія. Калі аслабне Расія, тады можна сур'ёзна разглядаць нейкія вынікі, нейкія працэсы, звязаныя з міжнародным трыбуналам і наступствамі для Лукашэнка. Спадар Змітрый, вы ў Літуве кантактуеце з іранскімі эмігрантамі. Что яны кажуць про эту войну? Все иранцы, которых я вот тут знаю, они все настроены против режима Айтол. То есть нет такого, я не видел, чтобы кто-то выходил в поддержку режима Айтол, как показывает белорусская пропаганда, что по всему миру там проходят акции, за Айтолу тельняшки на себя рвут иранцы. Нет, смотрите, есть разница в том, что, например, большинство иранцев, которых я видел здесь, они поддерживают Резу Пехлеви в качестве альтернативы Айтолам. Но это далеко не все. Президент Всемирного конгресса свободы, такая организация диссидентов, Масих Алинижад, известная журналистка иранская, на которую было 3 покушения со стороны режима Айтол, она не поддерживает Пехлеви. То есть в этом плане есть различия небольшие. Но все против режима, и они поддерживают, естественно, вмешательство, поскольку у них не хватило силы внутри свергнуть режим Айтол и что-то сделать там, да, они призывали Запад, в том числе Израиль, призывали помочь. И когда происходили совместные акции, и конкретно иранские акции в Вильнюсе, то мы слышали такие лозунги, как «Thank you, Израиль», «Thank you, USA», то есть они благодарили за удары по Ирану, и потому что, ну, это борьба с режимом. Это не то, что они там бомбят их дом, нет, это попытка убрать злодея, который убил десятки тысяч людей, и в том числе иранцы выносили портреты убитых протестующих, да, тех, кого казнили, тех, кого убили на улицах. Они требуют наказания для Айтол, они требуют, чтобы в том числе мировое сообщество повлияло, потому что у них у самих нет сил. То есть они позитивно относятся к вторжению в Иран. Те, кого я знаю. Вось так. Палёт дыктатара Беларусі, дарэчы, такім чынам, мне здаецца, я ўпэўнены, звязаны з гэтай вайной у Іране. Калі амерыканцам атрымаецца дасягнуць там сваіх мэтаў, гэта моцны удар па восі зла. Якія там планы Сі Цзіньпіна ісці на Тайвань? Калі твои пазіцыі паслабляюцца? Ім, восі зла, патрэбна, каб разгарэлася новая вайна, размарозілася вайна ў Карэі, і каб Путін дэстабілізаваў Еўропу, сілы Захада будуць расцягнутыя на гэтыя канфлікты, бо калі з беларускага плацдарма пойдуць на Балтыю, ну это ўжо контроль над Балтыйскім морам, это сур'ёзна, а далей Арктыка, это все вельмі сур'ёзна. Сілы амерыканскія, там іншых заходніх краін будуць расцягнутыя, і можна ісці браць Тайвань цёпленькімі. Скажите, спадар Евген, вот эта война ў Іране, гэта для нас, для беларусаў, такая падзея далёкая, экзатычная, ці все-таки яна можа, на вашу думку, паўплываць і на Беларусь? Ну, я думаю, нам уже давно трэба адкінуць гэтую думку, што штосьці ў гэтым свеце можа быць далёкім для нас і экзатычным. Мы ўсё ж такі з'яўляемся ў гэтым свеце суб'ектамі. І тое, што ў ім адбываецца, безумоўна, адбіваецца і на нас. У Іране ў пачатку 26-го, як у Беларусі ў 20-м, гэта быў воплеск з боку грамадства. Грамадства не можа болей жыць, яно перарасло рамкі гэтага рэжыму. Я задоўга да бягучай вайны, калі размаўляў з іранцамі, толькі не эмігрантамі, а тымі, якія жывуць у Іране, жылі па меншай меры ў той час, яны казалі, да мы з радасцю пабачым натаўскія бомбавікі ў нашых небёсах. Это для нас будзе вызваленне. І вось тут зноўку я таксама абшаюся з людзьмі з Беларусі і ведаю, што там нічога не суцішылася, там не перагарнулі старонку, зразумела, не выходзяць на вуліцы. Так, гэта небяспечна, но не выходзілі і ў Каракасе, калі Мадура арыштавалі, бо там вуліцы былі захоплены гэтымі самымі узброенымі камуналіс,
якія ну фактычна парамілітарнае ўтварэнне аналаг іранскага басіджу. І ў Іране не выходзіць, бо там басідж і квір. Вось яны зноўку апанавалі ўзброена гэтай усе вуліцы. І вось такім чынам тут зноўку вяртаемся да тэмы Тайваню і магчымага канфлікту на Тайване, пры якім так Амерыцы ўжо будзе не да Еўропы канчаткова. Вось і тады зноўку Расія можа ладзіць любыя правакацыі на межы з еўрапейскім звязам. Там невядома, чым З беларускага плацдарму. З беларускага плацдарму, безумоўна, бо калі паглядзім на карту, іншага не дано. І вось тут мы бачым, што магчыма мы занадта шмат спрабуем пабачыць там складаных вось гэтых стратэгіяў, іх няма. Я праз свае назіранні там за шматтысячагадовую гісторыю чалавецтва і за цяперашнімі падзеямі магу казаць, чалавечы розум не здольны зрабіць такую складаную схему, якая б налічвала ў сабе, ну, не ведаю, максімум 3 крокі. Бо далей уступаюць шматлікія фактары ў гульню, і гэта ўсё, уся гэтая схема рассыплецца. Яна можа прывесці да нейкага станоўчага для аўтара варыянту, но выпадковым шляхам. Вось гэта, дарэчы, і дае немагчымасць на выйсці прадказання, прагнозу, а што будзе ў выніку. Можна прадказаць, но гэта будзе тыц пальцамі ў нябёс. Вось таму зноўку можна казаць, чым гэта скончыцца. Скончыцца, безумоўна, нашай перамогай. Калі гэта скончыцца нашай перамогай, мы не можам казаць, а тым больш не можам казаць, дзе мы будзем у гэты момант і не будзем ці ляжаць дзе-небудзь, ну, наўрад ці ў маўзалеі, гледзячы на нас. Дзе мы будзем, ведае адзін Гасподзь Бог, але глядзіце праграму «Карані праблемаў», дзе вось гэтыя 3 крокі ў стратэгіі мы можам пралічыць. Спадар Змітрый, амерыканцы займаюцца не толькі Іранам, але і Беларусю. Па-іншаму займаюцца. Абдымаюцца з Лукашэнкам у дадзены момант. І я ў вас на старонцы ў сацыяльных сетках бачыў развагі, што от стратэгія еўразвяза ціснуць, там ізаляваць, душыць, санкцыі і гэтак далей. А стратэгія амерыканцаў дамаўляцца з Лукашэнкам, з дыктатарам крывавым. Якая стратэгія для вас больш блізкая? Ну, я озвучивал свою позицию, что я за санкции выступаю, потому что, по крайней мере, сейчас санкции являются тем инструментом, хотя бы за который выкупают политзаключенных. Потому что если бы их не было, то и режим бы себя чувствовал более свободно, и просто никого бы не отпустили. То, что мы видим сейчас, положение Лукашенко, то, что он встречается там со всеми, с кем угодно и готов уже чуть ли не на все, это в том числе и из-за санкций. И если в Беларусь придут северные корейцы, то ему пора уже умку прятать. Вот. Такая ситуация связана с тем, что, понимаете как, Трамп пытается оторвать Лукашенко от России, он предлагает ему какие-то альтернативы, и если говорить про будущее вообще, что из этого получится и какая здесь стратегия более правильная, сказать сложно. Ну, я считаю, что санкции все-таки будут лучше, потому что если даже вот принять такую идеальную позицию, что обменять все на все, снять все санкции в обмен на прекращение всех репрессий, там, снять все экстремистских списков, всех отпустить и всем вернуться. Что будет дальше после этого? Вернутся правозащитники, журналисты, политики оппозиционные. Что они будут делать? Правозащитники будут фиксировать нарушения, журналисты будут говорить о проблемах, о которых не говорит белорусская пропаганда, а политики будут строить планы, как взять власть в Беларуси оппозиционная. Естественно, с диктатором Лукашенко все эти вещи несовместимы, и он будет опять сажать, повторяться репрессии, и просто мы будем вот так идти по кругу бесконечно. Поэтому здесь я не вижу решения таким способом, как-то так. Бачце, шановные гледачы, все удзельнікі этой программы за санкцыі. Хоць я не могу шчыра зразумець. Санкцыі на белкалій. На белкалій увели, на Урал калий не увели. Я разумею, товары подвойного призначения. Тое, что с войной звязано. Тут же за войны многие санкции были уведены. Это зразумела. Каб расейцы не могли атрымліваць там микроэлектронику там и так далее и выкарыстоўваць это на войне, забивать украинцев. Это ж нельга не погодиться. А белкалий? Белкалий под санкциями. Урал калий российский не под санкциями. Проиграли конкуренцию в вынику, это ж просто супраць наших национальных интересов. Спадарэ Евген, ну что, не? Что это за санкции?
Як я і казаў, у любым дзеянні ёсць рознай скіраванасці наступствы. Вось зноўку, калі мы паглядзім на тое, што адбываецца у раёне персідскай затокі цяпер, там жа не толькі праблема ў нафце і газе, якія не могуць прайсці цераз гэтую затоку, і адпаведна гэта ўсё прымушае ісці цэны ўверх, і гэта прымушае уводзіць рэжым эканоміі ў розных краінах. У Індыі былі ўжо такія спробы, у Пакістане, у Егіпце. Но гэта не толькі зноўку энерганосьбіты, гэта яшчэ і ўгнаенне, якія ідуць зноўку з таго рэгіёну ў краіны Афрыкі, якія вельмі моцна залежныя ад гэтага. І вось калі мы перакрыем цалкам гэтую крыніцу угнаенняў на сусветны рынок, то тады мы атрымаем вельмі цяжкія наступствы, нават больш цяжкія наступствы, чым вось гэты дэфіцыт энерганосьбітаў цяпер. І таму даводзіцца штосьці вось вырашаць і нездзе ісці са сваімі ж рашэннямі на кампраміс. Для Лукашэнкі, Бялкалі, для ягонага рэжыму гэта вельмі істотная крыніца прыбытку. Вось калі перакрыць, так, гэта будзе сур'ёзны удар для рэжыму. Уралкалі ўсё ж такі не мае такога значэння для расійскай эканомікі, там, куды большае значэнне маюць энерганосьбіты. Таму там мы пакідаем вось гэтую магчымасць спажыўцам знайсці ўсё ж такі на рынку угнаенне, але мы пазбаўляем пуцінскі рэжым вось гэтай цукерачкі ў выглядзе прыбытку ад нафты і газу. Так што тут вось трэба глядзець. Пуцін скрозь пальцы, я думаю, не проста скрозь пальцы, ён яшчэ і спрыяў гэтаму, каб Лукашенко перыядычна хадзіў па пасвіцы на еўрапейскія вось гэтыя ўсе пашы. Гэта не таму, што Лукашенко хоча адарвацца ад Масквы. У яго проста ў галаве такое не можа ўзнікнуць, як адарвацца ад Масквы. Гэта цэнтр свету, куды ён імкнецца, як у маўзалей. І тут проста ён ідзе туды, кажа еўрапейцам: хлопцы, я ж ваш навекі, мяне гэты злобны Пуцін прыгнятае, рукі выкручвае, вось, давайте сябраваць і інвестыцыі. Еўрапейцы кажуць: о, Александр, дорогие, конечно, мы табе зараз інвестыцыі дадзім. І давалі гэта інвестыцыі. А гэта ўсё ішло на карысць вось зноўку гэтаму расійскаму рэжыму, ну і, уласна кажучы, Лукашэнцы, які не бачыць сабе ў адрыве. Вось, так што тут Лукашенко будзе заўжды з Пуцінам, заўжды галоўнае ён будзе з Расіяй. І тут зняццё з яго санкцыяў дзеля таго, каб ён кінуў вось гэтую сваю саюзніцу, гэта ўсё ілюзія і самападман. Шановныя гледачы, а што вы думаеце пра санкцыі? Падкажыце амерыканцам, якія там трэба здымаць на Белкалій, можа быць, на трактары Беларус, каб яны там в Амерыку трактары Беларус куплялі замест гэтых сваіх карчоў. Як яны? Катерпіллеры. Катерпіллеры. Да, што там можна мазы туды адпраўляць? На што яшчэ здымем, спадар Яўген? Ой, шмат на што. Мы ж можам там зваліць Амерыку таварам, як мы завалілі Афрыку таварамі сваімі. У нас толькі можна надрукаваць сертыфікатаў на аўтобусы МАЗ, на троллейбусы и так далее, что там усе стены домов на Манхэттене будут обклеены ими. Спадар Дмитрий, и все-таки вы праз такое прайшлі. Сёння вы за мяжой. Як вам падаецца, як у Беларуси будут разгортвацца падзеі? Время покажет. Я думаю, что в нашу пользу. В общем, из того, что мы говорили, видно, что время диктаторов в мире заканчивается. Один за другим режимы начали резко падать, и это тревожный сигнал, в том числе для Лукашенко и Путина. И я надеюсь все-таки, что все будет у нас хорошо, потому что война в Украине тоже сейчас принимает такой оборот, что мне она все больше напоминает войну в Афганистане. Знаете, как Советский Союз увяз в ней, она сыграла не последнюю роль в его крушении. Я думаю, что и с Россией произойдет примерно то же самое. Это приведет к развалу, и, соответственно, Лукашенко и Путин, они потерпят поражение. Ну, вы упэўненыя ў гэтым, так? Што нейкія добрыя для нас перспектывы, ці вам положено так гаварыць? А от кого? От Вашингтонского обкома? Ну, просто положено, як От, было. Сороса, да, от Сороса. Сорос мне приказал, как говорят ватники, да.
за гранты Сороса, скажем, все что угодно. Нет, на самом деле, просто я говорю вот объективно, если посмотреть Мадуро, Аятолла там, да, и все остальное, первое, что надо сделать, это, я думаю, рассуждать не столько о том, что дальше будет, о том, насколько мы будем к этому подготовлены. Потому что, понимаете, режим-то падет, а дальше потом что? Может установиться другой режим, может прийти еще какой-нибудь диктатор, понимаете? Важно, кто потом возьмет власть, это самое важное, мне кажется. Потому что, ну, сдохнет Лукашенко, да, ну, в урну его, в эту, которую ему Ким Чен Ын подарил, прах его сложат, развеют над Днепром. Ну, порадуемся несколько дней, а дальше потом что? В первую очередь, я думаю, надо об этом рассуждать. Спадар Евген, Как наказать силовиков, которые это все делали, всех тех мерзавцев, которые 30 лет вредили Беларуси, как их выловить, да, вот сейчас тома в суде собирают, кажется, вот, все, там уже дело завели, но это же тоже не так просто, их поймать, их наказать, они будут отпираться, всячески говорить, вот Шинвиза возьмите, тут он рассказывал про проклятую гейропу, потом уехал в Германию жить, то есть, ну, это один из случаев, то есть, понимаете, у нас очень много проблем впереди. И падение режима — это далеко не конец и не последнее, что нас ждет. Это только начало. Обустройство Беларуси — вот это то, что будет самое главное. спадар Евген, я ў 21 годзе, калі пачаў праграмы весці, таксама разважаў в гэтых праграмах, от што будзе, калі лясне рэжым у наступным годзе, ў 22-м. Ён не ляснуў. Вы ведаеце, я сёння ехаў на перадачу, рабіў сабе, наносіў скраб перад гэтым, каб прыгожым быць. І штосьці вот мне гэты скраб у вочы трапіў, я глядзець не мог, ехаць не мог машынай, заехаў у аптэку, купіў кроплю для вачэй, відаць, сывараткай праўды. Таму я сёння такі гранічна шчыры. Я чакаю гранічна шчырага вашага меркавання, што будзе ў Беларусі, на вашую думку, будуць змены, не будуць, ці не трэба нам тут фантазіраваць, людзям локшыну на вушы вешаць. Ну, тут зноўку прагноз даць можна на падставе чаго? На падставе той же гістарычнай аналогіі, так? Ну і плюс біялогія нам у дапамогу. Нема, не было і ніколі не будзе вечных рэжымаў. Безумоўна, гэты рэжым скончыцца. І хутчэй ён скончыцца хутчэй, чым не хутчэй. Тут зноўку сітуацыя ў свеце таксама да гэтага вядзе. Могуць быць некаторыя падзеі, якія працягнуць жыццё гэтага рэжыму. Тут таксама мы можам прыкласці да гэтага руку. Напрыклад, вось пераканаць сабе, пераканаць захад, што Лукашенко добры хлопец, што яго проста не трэба злаваць, трэба зняць з яго ўсе санкцыі, трэба яму там, не ведаю, арганізаваць паездку ў Флорыду, гэтую самую рэзідэнцыю Трампа, з гарбаткі там папіць, як ён з Сі Цзіньпінам піў. І калі лясніца Расія казаць, ды не, ну мы ж дарагого Александра Григорьевича не можем нікуды падзець, ну куды нам же нельга ставіць невыканальныя задачы перад сабой, так? Вось тады ён будзе кіраваць доўга і ўсё ж таки памрэ, ну, перадасць уладу наступніку свайму Коле, мы сваімі рукамі будзем будаваць ему маўзалей, такое можа быць. Но гэта калі мы сабе пераканаем, што нам гэты рэжым патрэбен. Калі мы пераканаем сабе, што гэты рэжым нам не патрэбен, і, уласна кажучы, назіранні за ім цягам некалькіх дзесяцігоддзяў паказваюць, што ён нам не патрэбен ні ў якім разе, тады гэта будзе іншая справа. Но тут зноўку, як Дмітрый мае рацыю, вось гэтая небяспека пераходнага перыяду. І цяпер у нас, уласна кажучы, ёсць інструментарыум дзеля таго, каб пазбегнуць вось гэтага непрыемнага варыянту развіцця падзеяў. Для гэтага нам патрэбен адзіны палітычны цэнтр, які мы ўсе прызнаем за такі цэнтр, за легальны цэнтр. І калі адбываецца падзенне рэжыму, адбываецца раскол элітаў там, мы кажам гэтым элітам, указваем іх, вось, гэта наш палітычны цэнтр, гэта выбар беларускага грамадства. Цяпер гэты палітычны цэнтр адказвае за падтрыманне парадку і за дэмакратызацыю Беларусі. Як ён і абяцаў, цягам 6 месяцаў праводзяцца свабодныя і справядлівыя выбары. А там ужо беларускае грамадства на гэтых выбарах вырашае, каго яно хоча бачыць у ролі кіраўніка Беларусі і куды гэтае грамадства хоча ісці. Будзе гэта Зенон Станіславович, ну Зенон Станіславович. Будзем радасна будаваць цудоўную нацыянальную дзяржаву, вось, з перагібамі, можа непрыемнымі шмат для каго. Калі гэта будзе Віктор Змітрович Бабарыка, ну што рабіць?
тады будзем усе чухаць рэпы, а можа нам далучыцца да светлай Расіі будучыні. Будзе там хтосьці іншы, там, не ведаю, з цэнтру правага, так, ліберал-кансерватары. Ну, будзем будаваць нармалёвую краіну, там, збалансаваную, без закідонаў залішних, нацыянальную зноўку. Вось, гэта ўсё будуць выбіраць людзі. Ад таго, наколькі гэтыя сілы палітычныя здолеюць сабе прэзентаваць людзям. І вось гэта будзе найлепшы варыянт развіцця падзеяў. Спадар Дмітрый, каго паставім кіраўніком? Кого выберет народ. И, в принципе, Евгений говорит одну небольшую ремарочку, что этот вопрос можно ставить уже сейчас. А кого вообще сейчас белорусский народ поставит таким руководителем? Кого он видит сейчас единым центром? Потому что мы видим огромное недоверие к тому центру, который вот сейчас эти годы был. 5 лет выхода нет, огромное недовольство нарастает. Люди задают вопросы, куда были потрачены ресурсы, куда ушло время, и просто очень многие разочаровались. Поэтому поставить этот вопрос вполне можно уже и сейчас. А, естественно, когда режима диктаторского не будет, это можно формализовать, будут проведены свободные выборы, действительно, и народ выберет того, кого захочет. Ну, я думаю, у Беларусі много вартых людзей в прыгожых марынарках. Безусловно. Так што паглядзім, все мае быць Іншая добра. справа, што беларускае грамадства мусіць мець інфармацыю. Вось тое, што не мог цяперашні цэнтр палітычна дамагчыся, мы ж бачым, што процістаіць нам усім. Нам процістаіць не Александр Егорович са сваімі 2000 сілавікоў. Нам процістаіць ён, Расія за ім, з ягонай магутнасцю і рэсурсамі, Паўночная Карэя, Іран, Сі Цзіньпін. І вось давайте патрабаваць ад беларускіх палітыкаў, каб яны рукамі гэта ўсё развялі. Цудоўна, што Беларусь цяпер робіцца рукамі гэтых палітыкаў суб'ектам на міжнароднай арэне, у Еўропе ў першую чаргу. Цяпер нас ужо вызнаюць не за частку Расіі, а за самастойны суб'ект міжнароднай палітыкі. І гэта супер, гэта тое, што нам дапаможа, калі Расія разваліцца, ці рэжым Пуціна падзе. І тады мы ўжо зможам вось без гэтага страшнага пераходнага перыяду просто прыйсці спакойнай сітуацыі, арганізаваць свабодныя справядлівыя выбары і далей зноўку вось хоць за спадара Дмітрыя галасаваць і калі ён прадставіць добрую праграму нашага развіцця. Шановны гледачэ, як вы думаеце, мы тут фантазіруем? Як вы лічыце, беларускі літаргічны сон працягнецца? Калі вы так думаеце, стаўцеся да гэтай праграмы як да кіно ў стылі артхаус. Ці не, ці наперадзе вось апошняя лебядзіная песня дыктатараў. Чакаю вашых каментароў, калі для вас гэта бяспечна. Ну, нагадаю, калі не бяспечна, можаце проста паглядзець відэа да канца і да сустрэчы.